Путін здрадзіў і абразіў Лукашэнку. Стала вядома, як гаспадар Крамля называе дыктатара заводчым. Адно слова – абразлівае. Сенсацыйнае прызнанне былога кіраўніка выведкі. Упершыню. Гэтага пра ўзаемаадносіны зацятых хаўруснікаў вы яшчэ не ведалі. Бунт на БТ. Тэлебачанне пайшло супраць і пачало паказваць рэальную сітуацыю ў краіне. А лукашысты раптам падтрымалі свабоду слова. Што з гэтага выйшла? Лукашенко прызнаўся, ён супрацоўнічаў па заданні партыі. З кім супрацоўнічаў будучы дыктатар, былы агент у савецкі час. Прэзідэнт збег з краіны, захапіў грошы ў рэзервовым банку і адразу ж да Лукашэнкі. Што было далей? Беларусы накінуліся на памежнікаў, а міліцыянта збілі. Такі адлуп далі, што тыя ажно самлелі. На месца тэрмінова выязджаў міністр, а госць з суседняй краіны ледзь не памёр. Удары па беларускіх НПЗ ўжо хутка. Украіна паведамляе афіцыйна, а Лукашенко працягвае забяспечваць Расею палівам. Што плануецца і што адбываецца? Менская разня бензапілой, генацыд у сталіцы, сапраўдная вайна на вуліцах гарадоў распачынаецца. У ход ідуць вілы, пілы і сякеры. Што будзе з пенсіямі ў Беларусі? Адразу ж 800 прафесій выкрасленыя са спісу. Усім выразаюць стаж, але хто будзе карміць армію сілавікоў? Лукашысты падтрымалі апазіцыю, $200 000 на зрынанне рэжыму. Як такое стала магчымым? Гэта ды шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Добрый дзень, шаноўныя гледачы. Пачынаем нашу чарговую праграму «Прабел» з галоўнай сенсацыі, пра якую нам удалося даведацца літаральна днямі. Вядома, як Путін заводчы называе Лукашэнку. Адкуль жа мы гэта ведаем? А з эксклюзіўнага інтэрв'ю з былым кіраўніком польскай выведкі Пятром Краўчыкам для нехта. Як жа можа Путін не любіць Лукашэнку? Ён жа яго ўвесь час падтрымлівае, усміхаецца яму, руку паціскае. І вось што кажуць. Пан wie, jak to wygląda publicznie. Вы ведаеце, як гэта выглядае публічна, а я ведаю, як гэта выглядае не публічна. Naprawdę nie lubi i pogardza prezydentem Łukaszenką. Путін сапраўды не любіць ды ставіцца з пагардай да Лукашэнкі. Зараз Путін мусіць узяць тэлефон і патэлефанаваць Лукашэнку, скажам, Бульбе, бо ён яго называе Бульбай. Павінен патэлефанаваць гэтай Бульбе. Невядома, кажа ён па-расейску картофельна, ці па-беларуску бульбіна. Як Лукашенко заводчы называе Пуціна. Ці ёсць у вас версіі? Калі ласка, калі для вас гэта бяспечна, напішыце ў каментарах. Зараз я вам пакажу, як працуе наша найновшая зброя. Пюрэшнік. Запамінайце, гэта не гармата, гэта бульба-мабіль. Тым часам Лукашенко не стрымаўся і выдаў пра сябе тое, што хаваў з савецкіх часоў. Я был обязан, вынужден был по заданию партии сотрудничать и с протестантским движением. Але і гэта не ўсё. Аказваецца, ніякага атэізму ў СССР не было. Усе вернікамі былі. А когда я уже работал директором, то у меня в хозяйстве была половина католиков, половина православных и какая-то часть протестантского вероисповедания. А якая, калі палова плюс палова, гэта як бы ўсё? Але Лукашенко ж не матэматык, а гісторык. І якая розніца ў краіне, дзе лічбам, асабліва статыстыцы па эканоміцы і выбарам, ніхто не верыць. Хіба ад Ярмошына Лукашенко матэматыцы вучыўся. Калі ж раптам у вас закрадуцца розныя думкі і жаданне раскрытыкаваць вышэйшае кіраўніцтва, то ведаеце, цяпер гэта афіцыйна забаронена. Усё дзякуючы Наталле Качановай. Все эти тиктоки все будут отслеживать и будут рассматривать эти вопросы. А то уже зусім разбэсціліся. Ужо дзеці відэа са скаргамі записывают. Что за мода пайшла? Дорогой вас президент, сделайте нам, пожалуйста, площадку. Если крутится вот эта крутилка, не починит-то песотня, там теперь все место, мусор. А тут скачивается, а там вот. А потом мы скажем мамам. Мама, мы случайно поранились. І мусілі адрэагаваць, пляцоўку адрамантавалі. А як жа іначай? Хлопчык у правільнай шапцы, Лукашэнку не крытыкуе, а просіць. Гэта ж мясцовыя чыноўнікі вінаватыя. Ну, як заўжды, цар добры, баяры кепскі. Але ж хлопчыка навуськалі дарослыя. Не сам жа ён сябе здымаў. А раптам кожны так пачне Лукашэнку скардзіцца, а пазней і на Лукашэнку. Таму ўсё гэта і вырашылі паставіць пад кантроль, каб быў парадак жестачайшы.
Можна будзе толькі тое, што потым у спецыяльнай праграме пакажуць, каб вы нешта пакрытыкавалі, пасля дзякавалі моцна-моцна, але толькі яму аднаму. Ну, все прекрасно. Просьб нету, никаких обращений, жалоб и все остального. Все только прекрасно. Одна благодарность. Гэта ж не проста праграма, хоць па факце атрымаўся пшык. Пакпіць са шматдзетнай маці, вось і на ўсё, што здольная такая журналістка. А паказаць рэальныя праблемы слабо, іншыя тиктокі, а не адзін выдраць зручна. Вось памежнікі таксама вырашылі ў свабоду слова пагуляць. І што атрымалася? Ну, глядзіце, што атрымалася. Дзяржпамежкамітэт, паміж кім ён, узяў ды напісаў у трэц. Плануеце перасячэнне беларускай мяжы? Задавайце пытанне. Але беларусы і турысты наляцелі як гракі на свежую раллю з цэлым мяшком пытанняў пра праверкі тэлефонаў, пра допыты на мяжы і міграцыйны крызіс. Прыйшлося тэрмінова падчышчаць нават тыя каментары, але штосьці засталося. І віцебскі спартыўны клуб дык зусім вычысціў увесь матэрыял. Спачатку там пахваліліся, што прынялі дзяцей з ДНР, а пасля, відаць, атрымалі ўтык, каб у тык-ток не пісалі і не скардзіліся, дакладней відэа не выкладалі, бо Лукашэнку пазней раздрукоўкі кладуць на стол. Але чысцяць не толькі інтэрнэт, сапраўдная вайна адбываецца на вуліцах гарадоў, асабліва на вуліцах Менску. Адныя дрэвы паміраюць на вачах, іншыя спілоўваюць па ўсім горадзе. Нейкі генацыд дрэваў у сталіцы. Мінская різня бензапілой. Вось што пакажыце. Увесь свет стараецца быць бліжэй да прыроды, садзіць больш дрэў. У Беларусі толькі людзей садзіць. Кругом толькі плітка ды асфальт, дзе дрэвам няма месца. Мо так снайпераў баяцца, каб у кроне дзе не схаваліся. Ці, можа, пакажаце, што адбываецца з цэнамі на кватэры ў Менску. Зірніце, які рост з лютага 25-го года. Усё дзякуючы братам-расейцам ці сёстрам. Самым культурным з іх, вялікім і магучым. Печенье сладость. Печенье до чаю. А почему типа оно на белорусском? Потому что это белорусский поезд. Журавинья, цукерки у шоколадзе, бля. Гэта як у беларускай прымаўцы. Пусці свінню пад стол, дык яна на стол. Ці няхітры гэта план спачатку перасяліць сюды пабольш расейцаў, а пасля перакінуць сюды войскі для абароны рускага свету, тым больш, што і закон адпаведны там Дзярждума ўжо прыняла. Вось гэта праблемы, якія б маглі паказваць не толькі мы, але і на БТ гэта разумеюць. Вы на назву зверніце ўвагу. У панядзелак дойдзе да Лукашэнкі. Ага, дойдзе. Гэта ж тое самае, што сказаць, што да Лукашэнкі ніколі не дойдзе. Вось яно, сведчанне бунту на БТ і імкнення некаторых журналістаў сапраўды паказаць праўду беларусам, няхай і толькі назвай. Але ж яшчэ не вечар. І падзеі развіваюцца так імкліва, што недалёкі той час, калі лебядзінае возера ўключаць на тэлебачанні, і яно да Лукашэнкі ўжо не дойдзе. Вось нават жоўтыя слівы, адзін з галоўных зліўных бачкоў рэжыму, сталі рупліўцамі свабоднага слова. Вы толькі паслухайце. Вот и вся их западная свобода слова, демократия и права человека. Они боятся правды, твари. Што зрабілася? Што гэта за бунт? Што за лейчына ім пад хвост трапіла? А гэта платформа YouTube заблакавала канал Міжнародная радыё Беларусь. Галоўны удар прапаганды быў скіраваны на Польшчу. Именно польская аудитория была наиболее активной. Смотрели, комментировали, соглашались с нами. Вось жа, галоўнае, што пагаджаліся. Вельмі ж гэта нагадала. Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты. Мне настолько все душевно, по-домашнему. Вось і ў Беларусі, можа, не варта расейцам так ляцець на сваё безгалоўе, каб пасля не прыйшлося даваць лататы, драпака, бо часы наперадзе неспакойныя. Нездарма Александр Лукашенко пачаў замальваць грахі, пакуль, правда, не сам. Франклин, когда будете о грехах с Господом разговаривать, не забудьте и про мои грехи. А пры дапамозе духаўніка амерыканскага прэзідэнта Франкліна Грэма. І той сапраўды маліўся разам з тысячамі беларускіх пратэстанцаў у Менску пад скрыгатанне заўзятараў Масквы, якія ўчынілі невялічкі пратэст. У той час, як на Чыжоўцы-арэне былі больш за 10 тысяч
верующих. Франклин, это будет правильно, а то вы все за Дональда молитесь и молитесь, а про меня не упоминаете. Чаму ж не ўспамінаюць? Штодня ўспамінаюць, а зараз у Беларусі будуць яшчэ больш успамінаць, асабліва тады, калі да беларусаў дойдзе, што ў краіне рыхтуюцца ўмовы для падвышэння пенсійнага ўзросту. Адразу на 800 падчысцілі спіс прафесій, працуючы па якіх можна датэрмінова выйсці на пенсію. І нагадаю, што са страхавога стажу выключылі службу ў войску, вочнае навучанне і нават час дэкрэту за дзецьмі да 3 гадоў і дзецьмі-інвалідамі. Сустрэча Лукашэнкі з амерыканскім прапаведнікам Грэмам – гэта насамрэч гістарычны момант, тым больш у Беларусі ўжо было нешта падобнае гадоў 450 таму пры Мікалаі Радзівілі Чорным. Тады амаль уся наша эліта стала пратэстанцкай. Канешне, ніхто пра такое цяпер і не гаворыць, але гэта моцны сігнал і магчымасць радыкальных зменаў у адносінах з США. А вообще Соединенные Штаты Америки в прошлом году 2/3 всей гуманитарной помощи, которую мы получаем в Беларуси, оказывают Соединенные Штаты Америки. Але тут як тут пятая колонна, вайскоўцы выходзяць з-пад кантролю. Нават бедны Хрэнін толькі як здзіўляецца. Апальны рускаміровец Павел Муравейко, з якім у Лукашэнкі у сакавіку здарыўся канфлікт, узначалі ў трэнаванні баявога выкарыстання ядравай зброі ў Беларусі сумесна з расейцамі. Украінцы непакояцца, яно і зразумела, і нават галоўны іх падронах Мадзяр пагражае наўпрост Лукашэнку. Але што той зробіць, калі кароль-то голы, і у Лукашэнкі ад галоўнакамандуючага толькі касцюм з прыдуманымі клоунскімі пагонамі, якога вось такая армія. Лукашэнку гэта, вядома ж, не падабаецца, але ён можа толькі агрызацца, як у выпадку пасла Расіі Барыса Грызлова і губернатара Свердлоўскай обласці Дзяніса Паслера. А бачылі, за які стол іх пасадзілі? Звычайна расійскіх губернатараў сустракаюць так. Вы у нас давний желанный гость. А тут Лукашенко Грызлова і Паслера пасадзіў за той жа стол, за якім разносіць сваіх чыноўнікаў або мілуе іх. Тут ён таксама вырашыў мілаваць пры дапамозе беларускага бензіну. Если в этом плане нужна помощь, поддержка вашему региону, вы послу скажите, Борис Вячеславович нас проинформирует, будем стараться вам помочь, так как помогаем сегодня всей России. Расейцы приехали просить палива, бо пакуль Беларусь переживая нашествие хрущов. Ну вот, столько жуков в ведре из такого маленького тупка. Они летят, и сейчас я вам покажу, сколько их я стрясла. Так? Теперь давайте смотреть. Іхная Расія перажывае нашэсце ўкраінскіх беспілотнікаў, таму цяпер беларусам варта падрыхтавацца. Хутка могуць змяніцца лічбы на табло з цэнамі на АЗС, тым больш, што адразу на 11 копеек яны падняліся на газ у балонах. А Франкліна Грэма, дарэчы, Лукашенко сустракаў якраз за столікам для самых-самых яго шаноўных гасцей, нават даслаў прывітанне Трамп. Передайте ему самые добрые пожелания и скажите ему, что в Беларуси у него надежные друзья и сторонники. За гэтым жа столікам Лукашенко вітаў і Эмерсона Мнангагву, які нечакана збег з Зімбабве, а незадоўга да таго раптоўна наведаў свой рэзервовы банк. Ці не таму Лукашенко так усміхаўся свайму афрыканскаму сабрату па дыктатарстве, бо той прыхапіў у Беларусь частку зімбабвійскага золата. А як вы думаеце, пішыце ў каментарах, калі для вас гэта бяспечна. На мінулым тыдні пад Маладзечным пенсіянер збіў міліцыянта. Ні кулакамі, ні нагамі, а проста ехаў на сваім аўто, ды, відаць, задумаўся пра нешта. Ці на дзяўчыну маладую загледзеўся. Вось і не заўважыў служаку. Напладзілася тых міліцыянтаў, як тых хрушчоў, што дзядулі і праехаць няма як. Дык на разборкі прыехаў сам Кубракоў, цэлы міністр унутраных справаў. Так хутка Кубракоў прымчыць, калі аса укусіць міліцыянты, ці нават муха. Дык чаго туды чорт прынёс самога міністра, Зміцер, прывітанне? Няма яму чым заняцца? Няўжо такая важная справа? Што ўвогуле адбываецца? Відаць, пачуў пагрозу. Раптам пенсіянер так адпомсціць міліцыянту захацеў. Ці зусім супраць усей сістэмы пайшоў? Як у тым вершы часоў позняя Саўка. Дедушка в поле гранату нашел, сунул в карман и к райкому пошел.
дернул колечко и бросил в окно. Дедушка старый, ему все равно. Сапраўды, міліцыянтаў у Беларусі хутка будзе больш, чым тых, хто іх утрымоўвае. А зарплаты ў іх немалыя, ды і на пенсію яны ідуць рана. А, дарэчы, вось што з пенсіямі? Іх таксама выкраслілі сярод тых 800 прафесій? Ці ім, наадварот, дадаюць? Ім, наадварот, дадаюць. Дык ці здолее дзяржава іх утрымліваць? Давайце паглядзім у матэрыяле Дзімітра Лупача. Пасля 2020 года рэжым Лукашэнкі ўсё менш працуе на развіццё краіны і ўсё больш на ўласнае самазахаванне. Таму і раздуўся сілавы апарат як метэазонт у кантрабандыстаў. Міліцыя, спецслужбы, унутраныя войскі, ідэолагі, ахоўнікі, пракуроры, кантралёры. Усіх і не пералічыш. Але ж красаўцы, рэч дарагая. Іх трэба карміць, апранаць, даваць кватэры, высокія заробкі і раннія пенсіі. А хто ўсё гэта будзе ўтрымліваць? Беларуская пенсійная сістэма салідарная. Сённяшнія працоўныя ўтрымліваюць сённяшніх пенсіянераў. Але моладзь масава з'язджае з краіны. Частка тых, хто застаўся, ўжо не хоча гарбачыцца за 3 капейкі, каб утрымліваць армію чыноўнікаў і сілавікоў. Заводы пакуль яшчэ дыхаюць, дзякуючы расейскім вайсковым замовам. Але ж вайна не вечная. Затое людзей, якія нічога не вырабляюць, але жывуць за кошт бюджэту, становіцца ўсё больш. Асобная гісторыя – раннія пенсіі сілавікоў. У 50 гадоў это яшчэ здаровыя мужыкі, але пасля службы ім хочацца цёплае месца, добра заробку, мінімум адказнасці і пабольш льгот. Як кажуць, дзе б не працаваць, абы не працаваць. Вось і ідуць яны ў ахову, службы бяспекі прадпрыемстваў і банкаў, патрыятычнае выхаванне ды іншыя вельмі тяжкие працы. Ни черта не делают, да и делать ничего не могут, потому что ни черта не смысл в том, что они им поручены. Але і гэта мала. Яны яшчэ і зайздросцяць расейскім сілавікам. Там і зарплаты большыя, і пенсіі. Таму многія толькі і мараць, каб расейскі арол-мутант узяў іх пад сваё крыло. Праўда, ёсць адна праблема. У Расіі сваіх такіх утрыманцаў мора. Плюс вайна, санкцыі, эканамічныя праблемы і дэмаграфічная яма. Навошта Крамлю яшчэ і цэлая армія лукашэнкаўскіх пенсіянераў? Вядома, Маскве патрэбная тэрыторыя, вайсковая інфраструктура і кантроль над Беларуссю. Але карміць дзясяткі тысяч людзей, якія прызвычаіліся жыць за кошт дзяржавы, зусім іншая справа. І тут высвятляецца цікавая рэч. Пакуль Лукашенко палохаў беларусаў 5-й калонай, ён сам выгадаваў сапраўдную 5-ю калону, якая ўсё больш хоча есці, і апетыты ўсё растуць. Тым часам пенсійная сістэма ўсё больш нагадвае старую хату, якая яшчэ стаіць, але ўжо трымаецца не на падмурку, а на падпорках. Улада это разумее, таму пачынае эканоміць літаральна на ўсім. У гэты ж час даўгі прадпрыемстваў перад пенсійным фондам растуць як цеста ў дзяжы. Пакуль сістэма яшчэ трымаецца, дзяржава перакідвае грошы з іншых сфер, друкуе рублі, павышае падаткі і рыхтуе беларусаў да новага росту пенсійнага ўзросту. Але бясконца так быць не можа. Бо любая сістэма, дзе ўтрымліваць становіцца важней, чым ствараць, рана ці позна развальваецца пад уласнай вагой. Дзімітр Лупач, прабел. Але ж пакуль пенсіі Лукашенка рэгулярна выплачвае, гледзячы на вялікія запазычанасці прадпрыемстваў, так? Як такое ўвогуле можа быць? Ну, пакуль сістэма трымаецца, вось выходзіць чалавек з такого прадпрыемства на пенсію, і прадпрыемства пагашае яго частку доўгу перад пенсійным фондам. Пакуль это трывае, і народ давярае дзяржаве. Это як у казцы цыган з неба спускаўся па вяроўцы. Лес, і вяроўка скончылася. А зямля яшчэ далёка. Дык ён падняўся крыху наверх, адрэзаў вяроўкі і падтачыў знізу. І так некалькі разоў. Але ўрэшце ўсё ж грымнуўся ўніз ды так, што аж у пекла праваліўся. Вось так некалі лукашэнкаўская эканоміка грымніца, бо, здаецца, там усё добра, нейкія вупрасце, золатавалютныя рэзервы, ну, бо золата падрасла. У самае пекла неяк раптоўна грымніца. Вось мне нагадала гэтае відэа, дзе дзяўчына правалілася раптоўна ў люк. Але, на шчасце, з дзяўчынай нічога сур'ёзнага не здарылася. Дарэчы, яна таксама з сабачкам была, што сімвалічна. Лукашенка таксама можа быць праваленая, а сабачка застанецца. А пакуль некаторым дзеячам за мяжой жыццё ў Беларусі выдаецца маннай нябеснай. Відаць, наслухаліся грышы ды тэлевізару. Я не побоюсь это сказать, Беларусь – это рай на земле. Беларусь – это рай на земле. Вось літоўскі так званы палітык, а хутчэй крымінальнік Антанас Кандрота з памянушцы Целафанас і рвануў у Беларусь.
Прапаганда яго сустрэла, інтэрв'ю запісалі, але беларускі, дакладней лукашэнкаўскі рай так паўздзейнічаў на Целафанаса, што той загрымеў у рэанімацыю. Відаць, сасуды не вытрымалі свабоды. І не толькі літоўскага госця прыцягнула Беларусь. Як стала вядома, і былога кіраўніка офісу Зяленскага яшчэ перад вайной д'яблы колькі разоў насілі ў Беларусь. Як мёдам яму там было намазана, а што ж яны там абмяркоўвалі? Пасля пачатку вайны, як з ланцуга сарваўся, такую антыбеларускую палітыку праводзіў. Дык што ён мог там вырашаць такога? Можа, з-за яго і вагнераўцаў Лукашенко арыштаваў? Як думаеце, калі памятаеце гэту гісторыю, калі вам бяспечна, пішыце сваё меркаванне. А рэжым Лукашэнкі апошнім часам падтрымаў апазіцыю. Усіх нас. І як? Ды толькі каб сарваць выбары ў каардынацыйную раду на DDoS-атаку. Па словах Паўла Лібера, рэжым патраціў не менш за $200 000. Атрымліваецца, падтрымалі апазіцыю, а кажуць, выбары нікому не цікавыя. Так чакайце, гэта ж ўсё ж такі фінансаванне нейкіх каардынацыйных, экстрэмісцкіх арганізацый. На гэтым сёння ўсё. Да сустрэчы праз тыдзень. Пабачымся на тэлеканале Белсат і на каналах Нехта. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на канал, ставце падабайкі, дзеліцеся відэа з сябрамі. Дзякуй, што былі з намі.